Забава з мерцвякамі прыйшлася даспадобы лукашэнкаўскаму генпракурору шведу. І той анансуе новыя працэсы над пасобнікамі нацыстаў. Тое, што абвінавачаныя даўно памерлі, не спыняе генпракурора. Прынамсі, можна нешта рабіць у цалкам бессэнсоўнай працы. Ну і яшчэ нагода назваць краіны захаду злом ды абвінаваціць іх у нацызме. Тэма генацыду беларускага народу рэжым круціць у розныя бакі, толькі нешта швед не спяшае заводзіць справы за генацыд супраць сучасных беларусаў тымі, хто не толькі жывы, але і з усяе сілы трымаецца ўлады. Вітаю ў аб'ектыве, Сергей Пацасонны, і сёння ў нас. Брак працоўных рук і рэцэпт затыкання дзірак ад чыноўнікаў, дадатковая нагрузка на тых, хто ўжо працуе. Людзей трудаспасобнага ўзросту, гатовых работаць за эту зарплату становится физически в стране меньше. Шпиц и Лукашенко на мяжи с Литвой проверили своих бойцов, а узурпатор погрозил отказывать жорстко и рашуча. Это просто новая политика режима, политика заполохвання беларусаў и милитаризации краины. СБУ пацвярджае, украінскія спецслужбы датычныя да аперацыі ў мачулішчах. Тады дронам пашкодзілі антэну расійскага самалёту А-50. Мы не абсуждаем байпол, участие, СБУ, кто больше, кто меньше. Я не хочу вырывать ни у кого лавры. Дзяржава шукае рабочых рук. Колькасць вакансіяў расце, і толькі за апошні месяц больш чым на 3,5 тысячы. Але парадокс, за люты колькасць занятых у эканоміцы вырасла. Як такое магчыма і як будзе развівацца сітуацыя на рынку працы? Алесь Яшченко. На рынку працы чарговы антырэкорд. Як вынікае з агульнарэспубліканскай базы вакансіяў, не стае амаль 141 тысячы працаўнікоў. Месяц таму вакансіяў было на 3,5 тысячы менш. У чым прычына? Я сумняваюся, што вакансіяў больш, таму што адчыняюцца новыя прадпрыемства. Людзей становіцца менш. Это могуць быць як бы розныя прычыны. Напэўна, збольшую там выходзяць на пенсію, а маладыя людзі хутчэй пераязджаюць у іншыя краіны. Паводле ж новых звестак Белстату, за люты колькасць занятых у эканоміцы вырасла амаль на 4 тысячы. Але агульная тэндэнцыя адваротная. За год занятых у эканоміцы беларусаў паменіла амаль на 40 тысячаў. Большое количество вакансій – это положительный показатель. То есть вообще стандартно в нормальной стране, в нормальной экономике это положительный показатель. Это означает, что легко устроиться на работу. Но мы понимаем, что Беларусь тогда бы мы бы видели и количество не сокращение количества работников, да, мы бы видели рост экономики и потребность новых кадров. Як же ж утрымаць працаўнікоў на сваіх месцах? Лукашенко відавочна абірае не пернік, а бізун. Гэтак для тых жа аграрыяў летась прапанаваў фактычна ўвесці прыгоннае права. Сегодня ни один специалист, ни один руководитель сельхозпредприятия не может быть переведен на другую работу или уволиться без решения председателя райисполкома. Так само силою собираются привязать до своих працовных мест у медиков. Некоторые врачи сбежали с своей профессии, черт знает, чем занимаются. Но со временем мы эту проблему решим. Есть у меня варианты, но это не сейчас. Мы ее решим в ближайшее время. Ты врач, иди работай. Нет, положи диплом. Ці дапамогуць такія захады развязаць праблемы на рынку працы? Чалавек павінен быць упэўнены ў заўтрашнім дні, а не тое, што вот сёння там пагражаюць, што яго аднімуць диплом, заўтра скажуць, што без дазволу не зможа пераязджаць у іншы горад. Днямі Лукашэнка падпісаў указ, паводле якога павялічваецца ліміт звыштэрміновай працы ў прамысловасці. Пра гэта яго нібыта папрасілі працаўнікі заводу Белджы. Прычына не стае рук. Такім образом Лукашэнка ў акружэнні хацяць проста попытаться эту проблему решить таким образом, потому что людей, работников, профессионалов, квалифицированных им взять абсолютно негде. И отток кадров все увеличивается. Будут работать те, кто остается, за себя и того товарища.
Паводле законаў рыначнай эканомікі, вялікая колькасць вакансіяў на рынку азначае канкурэнцыю сярод працадаўцаў, а значыць паляпшэнне ўмоваў для працаўнікоў і рост заробкаў. Але ці працуе гэта ў Беларусі? В Беларуси мы понимаем, что другая абсолютно ситуация. Очень большую долю это работодатели, это связанные так или иначе с государством, либо финансируется из бюджета, либо основной собственник госпредприятия. Это больше половины, собственно говоря, всех, всей рабочей силы. Они определяют планку, по которой есть регулирование зарплат. 34,5 рублі. Настолькі номінальны налічаны заробак вырас у лютым, паведамляе Белстат. Цяпер афіцыйна ён складае 2025 рублёў. Падавалася б, немала, але не кожны за такую суму пойдзе закрываць дзіркі вакансіяў. Говорят, кадров не хватает. Столько людей освободившихся. Алесь Яшченко, Белсат. І увага, небяспечныя тавары. Санстанцыя пашырыла спіс прадуктаў, забароненых да ўвозу ў Беларусь і продажу. Прычына стандартная – ўтрыманне небяспечных рэчываў і парушэнне санітарных гігіенічных нормаў. Напрыклад, у чорным спісе Мінздароўя і прадукцыя Арарацкага канечнага заводу, што ў Арменіі. Марына Янович. Аматары каньячных вырабаў ераванскага заводу «Арарат» наўрад ці змогуць набыць улюбёныя напоі. Прычына – азарубін, пазначаны як Е-122, ды іншыя фарбавальнікі, якія выявіла санітарная служба ў гранатавым віне «Айрум» і пастанавіла накласці забарону на рэалізацыю ўсёй прадукцыі армянскага прадпрыемства. Ці варта звяртаць увагу на склад прадукту і пазначаныя літары «Э», «І» і гэтак далей? Шчыра кажучы, не надта. Але варта звяртаць увагу, наколькі вядомы вытворца гэтага прадукту. Раней азарубін знайшлі і ў халве барнаульскай фабрыкі. Акрамя гэтага, ў ласунку амаль удвая перавышаны дапушчальны ўзровень утрымання кадмію. Такія ж дадаткі і ў расійскай халве «Прынц Персіі». Праз непазначаныя на упакоўцы фарбавальнікі з продажу знялі распушчальныя напоі з шыпшыны ад кампаніі «Фіталайн». Пад увагу санітарнай службы трапіла і рыба, прывезеная з Расіі. У астраханскай вяленай прадукцыі ўзровень кансервантаў, бензойнай і сарбінавай кіслотаў перавышаны ў 14 разоў. А ў кансерваванай пячонцы траскі, вырабленай ў Маскве і ва Ўладзімірскай вобласці, знайшліся паразіты. Апроч таго, рысавая мука, пшанічны крухмал, гуаравая камедь і багата іншых складнікаў, якіх там папросту не мусіць быць. Наклалі санкцыю і на папулярны гатунак чорнай гарбаты «Гіта», завезены з той жа Расіі. Лабараторыя санітарнай службы выявіла цвіль. Є так званыя харчові токсікоінфекцыі. Існуюць гэтак званыя харчовыя токсікаінфекцыі. Акурат, калі парушаная цэласнасць упакоўкі, калі на этапе вытворчасці прадукту была рызыка забруджвання. Трапілі якія-кольвік бактэрыі, да прыкладу, знакаміты залацісты стафілакок. Вельмі хутка можаце пачуць сябе кепска пасля ўжывання такога прадукту. Пад забарону трапляюць не толькі харчы і напоі. Часта гэта яшчэ і вопратка, абутак, цацкі, альбомы маляванкі, электрапрыборы ды іншыя. Летась санстанцыя зняла з рэалізацыі больш за 2000 найменняў небяспечнай прадукцыі, завезенай з-за мяжы. Марына Яновіч, Белсат. А цяпер цыркавы нумар, шпіц і Лукашэнка. Было б смешна, аднак візіт узурпатара на літоўскую мяжу замяніўся ў пагрозу суседзям ды пошукі ворагаў. Але і гэта недакладна, бо разам з грозьбамі Лукашэнка ўвесь час падкрэсліваў пра жаданне міру. Які шлях абярэ, ды наколькі ягоная армія гатовая да баявых дзеянняў, Александр Дзігцяроў. Чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. Лукашенко с визитом у войскоўцаў каля Ашмянаў, где ему продемонстравали правяранне боевой готовости и рашучасць дать отказ на любой выклик. Такий подыход Лукашенко вядома ухвалил. Если мы будем жевать сопли, знаешь, что будет. Так точно. Поэтому любое нарушение государственной границы на уничтожение. Это просто новая политика режима. Палітыка запалохвання беларусаў і мілітарызацыі краіны. Ён будзе кожны час штораз паказваць, што Беларусь на парогі вайны, што Беларусь як краіна заўтра можа
уступіць у вайну. Такую рыторыку і нагнятанне сітуацыі цалкам падтрымліваюць ягоныя камандуючыя. Гэтак адказны за паўночна-заходні кірунак Александр Навуменка заявіў, што ўсяго за 15 кіламетраў ад мяжы на палягоне Пабрадзе сканцэнтраваныя тры батальёны Нямеччыны і танкавы батальён ЗША. Такі прырост вайскоўцаў у межах натаўскіх вучэнняў. Зрэальніся так ведут. Але з боку заходніх суседзяў правакацыі наўрад ці магчымыя. Адпаведнага адказу можна чакаць толькі ў выпадку эскалацыі ад беларускіх вайскоўцаў. Гэта адразу дэстабілізацыя ўнутры краіны, яго ніхто не кінецца абараняць. Па-другое, гэта таксама для Расіі кепскія навіны, таму што ў іх зараз проста няма столькі сілаў для таго, каб адкрываць нейкі даданы фронт і перакідваць сілы на тэрыторыю Беларусі. У іх нават зараз няма сілаў для таго, каб усё ўнутры краіны нармальна абараніць. І як бы ні намагалася запэўніць Лукашэнку вайсковае камандаванне, што здолеюць трымаць як што калектыўны захад, беларуская армія саступае той жа Польшчы ў колькасці ў некалькі разоў. І не ўдасца скампенсаваць перавагу перад краінамі Балтыі, дзе жаўнераў налічваецца да некалькі дзесяткаў тысячаў. А як дадаць колькасць вайсковай тэхнікі, у тым ліку наземнай і паветранай, то і тут Беларусь прайграе. Гэткія паказнікі можна патлумачыць і выдаткамі на войска. Нашая краіна сярод заходніх суседаў мае самы малы бюджэт 900 мільёнаў долараў. У Латвіі і Эстоніі ён складае больш за мільярд. Літва выдаткоўвае больш за 2 мільярды. А Польша ажно 38 мільярдаў долараў. У балтыйскіх краінах арміі прафесійныя, па-другое, абсталяванне там іншага ўзроўня, па-трэцяе, гэта краіны НАТА, якія ўсё ж такі маюць дзейнічаць супольна, і таму, адпаведна, мы не можам казаць пра тое, што яны будуць нейкі заліваныя ці выключаныя з агульнага кантэксту. А вось Лукашэнку падобна бараніць няма каму, да і сам не гатовы да адкрытага канфлікту. Яго цікавіць статус-кво, і гэты статус-кво ён не будзе парушаць. А вось, калі мы кажам пра заявы, то так, мы бачым, што, в прынцыпе, у яго брацання зброяй, усе яго, скажам так, напады рытарычныя на Польшу, ці Літву, ці НАТО, ці Захад, яны проста паўтараюць наратывы Масквы. І тым не менш правяранні працягваюцца. Гэтак на Берасцейшыне да прызыву рыхтуюцца больш як 1000 ваеннаабавязаных. Александр Дзегцяроў, Белсат. І пра пашану для злачынцаў ад злачыннай дзяржавы. Атрад адмысловага прызначэння «Беркут» атрымаў назву «Асобны» і пераўтварыўся ў воінскую частку. Тыдзень таму Лукашэнка падпісаў адпаведны указ, урачысты рытуал уручэння баявога сцяга новай воінскай частцы ўнутраных войскаў адбыўся ў музеі Вялікай айчыннай вайны, ды нават з удзелам міністра ўнутраных справаў Івана Кубракова. «Беркут» сфармавалі ў снежні 2022 года на базе вайсковай часткі 3214. У задачы атраду ўваходзіць супрацьстаянне незаконным узброеным фармаванням, удзел у контртэрарыстычных аперацыях ды іншае. Стварэнне спецыяльных падраздзяленняў ініцыяваў намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў. У Беларусі іх ужо прынамсі 10. Раней падраздзяленне «Беркут» існавала ва Ўкраіне. Байцы спецназу бралі актыўны ўдзел у сілавым разгоне Еўрамайдану ў 2014 годзе. Аднак пасля перамогі рэвалюцыі годнасці атрад распусцілі. Падчас пратэстаў 2020-га некаторыя былыя байцы ўкраінскага спецназу апынуліся ў шэрагах беларускага лукашэнкаўскага АМАПу. Яны разганялі акцыі ды затрымлівалі беларусаў. Змяняем тэму. Памятаеце дыверсію на аэрадроме ў Мачулішчах? Праз год Служба бяспекі Украіны пацвердзіла дачыненне да яе украінскіх спецслужбаў. Тады была пашкоджаная антэна ў расейскім самалёце А-50, а Лукашэнка, апроч збыў у дыверсіі, вінаваціў цэнтральную выведвальную ўправу. Апошняя, аднак, не пацвердзіла і не абвергла ўдзел у аперацыі. Юлія Цяльпок. Знішчэнне радыёлакацыйнай сістэмы на расійскім самалёце А-5 у Мачулішчах летась 26 лютага было дыверсіяй Службы бяспекі Украіны, заявіў кіраўнік СБУ Васіль Малюк і ў інтэрв'ю праграме «Факты» ICTV. А-50 минулого року Мачулішчі. А-50 у минулому годі Мачулішчі на аэродрому Республіці Білорусь. Хірургічно спрацавалі по антені у оперативному складі на своєму стенгу «Пательню» її назвалі. Два відповідних наших дрона нанесли поспіхові огнєві пошкодження. Вогневе
вражання. Гэта быў адзін з сямі варожых самалётаў, што ажыццяўлялі глыбокую радыёлакацыю на тэрыторыі Украіны. Каардынаваў ракетныя атакі. Два кітайскія манеўраныя дроны FPV незваротна вывелі з ладу радыёлакацыйную талерку, у выніку чаго самалёт коштам 330 мільёнаў долараў скіраваўся на рамонт у расійскі Даганрог. Пра дыверсію першапачаткова заявіў кіраўнік Байполу Александр Азараў. Это были участники плана «Перемога» белорусские партизаны, продолжатели рельсовой войны, которая проводилась в феврале-марте прошлого года. Позднее у Байполи додали, что спецоперацию проводили супольно с СБУ. Лукашенко ж твердил, что дотычными до диверсии были только СБУ да американская CIA, что самолет не претерпел каких-то значительных повреждений, кроме, как они говорят там, царапин. А каб апраўдаць правал мясцовай сістэмы бяспекі, даказваў, што аперацыя была здзейсненая з выкарыстаннем самых высокіх тэхналогіяў і надзвычайных навыкаў пілота. Журналісты праграмы «Тыдзень» супольна з пілотам падобнага дрона правялі эксперымент. На такой жа адлегласці, 800 метраў, пасадзілі коптар у вызначаным пункце. Гэтая коптар разоў у 5, можа 10. Меншая па плошчы, чым радар. Пілот зрабіў 3 спробы і прызямліўся побач з коўдраю толькі таму, што ў ягонай самаробнай мадэлі камера не апускаецца ўніз, каб пабачыць дакладнае месцазнаходжанне. На відэа з мачулішчаў бачна, як пілот вельмі павольна набліжаецца да антэны, апускае камеру і ледзь не па сантыметрах намацвае пад сабой пляцоўку для пасадкі. Агулам жа аперацыя складаная, а чаму, тлумачыць былы працаўнік СБУ Іван Ступак. Граница закрыта, пункта пропуска нету, пройти сложно. Не просто пройти человеку, а нужно еще переместить какой-то груз, если мы говорим об этой операции, это беспилотник, либо по частям его привезти. Пограничники белорусские не заметили, чтобы КГБ непосредственно близости от места проведения операции не выследило, чтобы не донесли кто-то из местных жителей. Трэба было выведаць і вызначыць месца, адкуль запускаць. Патрэбны час зрабіць тэставыя палёты, якія пакажуць, ці не спрацуе сістэма радыёэлектроннай барацьбы. У іншы дзень выканаць заданне. Прыязджаюць сілы безопасности, міліцыя, КГБ, какой-то спецназ, начинает оцеплять местность, проверять камеры. То есть нужно быстро уехать, быстро покинуть максимально далеко, не знаю, там машину менять одну, машину вторую поменять, либо где-то спрятаться, схорониться, не знаю, в какой-то съемной квартире. Спецслужбы затримали больше за 20 белорусов и украинца, быцам дотычных до операций. Пропагандисты зробили кино. У Байполя заявили, что подозреваны у здесьнении диверсии у мачулищах Миколай Швец не их на человек. У СБУ на гэты конт яшчэ не выказаліся. Адзіная захада, якую ўвялі па дыверсіі і якая працуе, забарона фізічным асобам увозіць і выкарыстоўваць дроны. Юлія Цялькук, Белсат. Выбары у трэці склад каардынацыйнай рады нарэшце мусяць адбыцца 25 траўня. Арганізатары надзвычай актыўна рыхтуюцца да гэтай падзеі і імкнуцца ўлічыць усе моманты: прадстаўнічасць, канкурэнтнасць, бяспеку і шмат якія яшчэ. Пра тое, як адбываецца рыхтаванне і чаго варта чакаць ад наступнага складу рады, апавёў Белсату яе спікер Андрэй Ягораў. У нас ёсць электронная платформа, якая зроблена вядомымі беларускімі праграмістамі для выбараў у каардынацыйную раду. Яна зараз праходзіць тэставанне на прадмет бяспекі. Ёсць вызначаныя працэдуры ідэнтыфікацыі, верыфікацыі выбарчыкаў, якая будзе скарыстаная на платформе, будзе часткова выкарыстоўвацца пашпартныя дадзеныя і тыя базы дадзеных, якія ёсць у дэмакратычных сіл для верыфікацыі выбарчыкаў на сёння. Ну, адпаведна, ўсё галасаванне будзе праходзіць на гэтай электроннай платформе. У выніку выбараў, я думаю, што да 70% складу каардынацыйнай рады можа быць новая. Ну, паглядзім, як гэта будзе, паглядзім, як бы, хто будзе ўдзельнічаць у гэтых выбарах з бягучага складу каардынацыйнай рады, таму што там ёсць розныя рашэнні, яны пойдуць зноў на гэтыя выбары, хтосьці не пойдзе. Я чакаю, што будуць новыя групы і суб'екты, якія будуць высоўваць сваіх выбарчыкаў. Вот мы чакаем каля десятка спісаў кандыдатаў, якія будуць канкураваць паміж сабой на гэтых выбарах.
Перед новой координационной радой стоят такие же задачи, как перед этой координационной радой. Фактично, это институт парламентского типа. Это репрезентация интересов, это объединение на одной пляцовке вельми разных структур демократичных сил, это решение стратегичных задач у демократичных сил, представление планов там, по изменах у Беларуси в бегучий там, и будущий период, это створение альтернативы бегучей ситуации квазиуладным, скажем так, структурам, которые там есть на сегодняшний час. Выборы позволят поднять легитимность координационной рады в очах международной супольности, позволят устанавливать больше щільные стосунки помеж, например, парламентскими институтами. Але основным это, конечно, институт парламентского типа репрезентация интересов белорусов праз координационную раду. А цяпер Страсбург. У Радзе Еўропы стартавала 46-я сесія кангрэса мясцовых уладаў краінчальцоў. У якасці госця запрошаная і абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціхановская. Адбываецца гэта упершыню. Пра кангрэс і візіт дэлегацыі дэмакратычных сілаў нашай краіны ведае Руслан Ігнатовіч, які працуе на месцы. Вітаю, Руслан, і якія навіны са Страсбурга. Добрый вечер, Сергей. Добрый вечер, поважанные глядачи. Мы зараз находимся у Палацы Европы у Страсбуру. Тут собрались представники 46 держав на черговую сессию Конгрессу мясцовых уладов. На парадку первого дня две головные темы. Допомога украинским детям, у тым лику их на реабилитация, да реакция уладов европейских краину на рост антисемитизму и антимусульманской ненависти. Основный день сессии завтра. Удельники чекают делегацию демократичных сил в Беларуси на чале с обраной президенткой Светланой Тихановской. Про ее удел нам рассказал генеральный секретарь Конгрессу местовых и региональных уладов Совета Европы Мэтью Море. Пропоную послушать, что он нам рассказал. The first time, Ms. Tikhanovskaya will. Адзначу, што спадарэнне Ціхановскай упершыню прымае ўдзел у такім кангрэсе. На нашу думку, сімвалізуе гэта пачатак стасунку паміж з'ездам і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Гэта першы раз, калі мы будзем распачынаць разнастайныя праекты з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Як вы, магчыма, ведаеце, Рада Еўропы ўжо робіць даволі шмат разам з парламенцкай асамблеяй і генеральным сакратаром Рады Еўропы з неўрадавым сектарам. А цяпер і кангрэс мясцовых і рэгіянальных уладаў зараз таксама жадае распачынаць супрацу з дэмакратычнымі сіламі і грамадзянскай супольнасцю Беларусі. Мэтью Море подкреслил, что Рада Европы уже рыхтует демократичные силы нашей страны до реформы децентрализации улады после того, конечно, когда в Беларуси отбудутся перемены. Чекается, что тут белорусская делегация уздыме питание и признание пашпорта новой Беларуси. Як до этого ставятся у Совете Европы, мы запытались у директора по политичных питаниях и из внешних связей этой организации Мирослава Папы. Его отказ вашей увазе. Гэтае пытанне, вядома, трэба накіраваць спачатку органам улады некаторых краінаў еўразвязу, найперш суседзяў Беларусі. Гэта іхная прэрагатыва. А ў тым, што тычыць Рады Еўропы, якую я прадстаўляю, то ў нас вельмі зразумелы мэсэдж. Нам вельмі важна знайсці шляхі, каб забяспечыць бяспеку і камфортнае існаванне тых беларусаў, хто пакінуў краіну з прычыны іх грамадзянскай пазіцыі, актыўнасці ў іхным змаганні за свабодную і дэмакратычную Беларусь. Іх прымусілі пакінуць рад зиму, яны мусілі гэта зрабіць не паводле ўласнай волі, і яны цяпер жывуць збольшага ў краінах еўразвязу. Мы мусім іх падтрымаць ва ўсіх аспектах, у тым ліку ў пытанні пашпартоў. Заўтра у нас запланавана вялікае інтэрв'ю са спадарняй Светланай Ціхановскай і аб тым, якіх вынікаў у перамовах удалося дасягнуць ёй, ды ейнае ўраджанне ад сустрэчы, мы вам абавязкова распавядзем. Заставайцеся з Белсатам. Сергей, вам слова. Дякую, Руслан, за гэтыя падрабязнасці са Страсбурга, наш корэспандэнт Руслан Ігнатовіч. А мы, спадарства, застаемся ў замежжы і гульня, ў якую можна гуляць у двух. Расія абстрэльвае мірную Украіну няспынна, а ў адказ украінцы б'юць, між іншага, па Белгарадзе. Расійская прапаганда раіць белгародцам перастаць наракаць, што іх кінулі. А гэтым разам жыхары расійскага рэгіёну нават не пачулі сігналу паветранай трывогі, бо ўлады пастанавілі не апавяшчаць іх пра ракетную атаку. Нібыта з захадаў бяспекі. Больш міжнародных навінаў – у аглядзе ад Кацярыны Кардзеевай.
Збройныя сілы Украіны працягваюць абстрэльваць і марскія цэлі. Пра ўдар па расійскім дэсантным караблі Канстантін Альшанскі стала вядома раніцаю. Напамінаю, это украінскі большой десантны карабль, который в 14 году 10 лет назад был захвачен российскими оккупантами. 9 лет он стоял в бухте Севастопольской, его разбирали на запчасти, просто банально грабили. А на 10-й год войны они поняли, что заканчиваются у них большие десантные корабли этого проекта 775-го, и было принято решение его восстановить. Огонь вели ракетами «Нептун». Корабель выведен из ладу. На попередине ЗСУ атаковали выведенный корабель «Иван Хурс». Теперь он так само непоездольный. Басманы суд Москвы арыштаваў 8-го фігуранта справы аб теракце ў Крокусе Ціхоле 32-гадовага на адзінцах Кыргызстану Алішэра Касімава. Затрыманы мае расійскае грамадзянства, займаецца бізнесам і выхоўвае траіх дзяцей. Раней мужчына пад судом не быў. Паводле версіі следства, Касімаў здаваў кватэру аднаму з затрыманых, Шамсдзіну Фарыдуні. За гэта яму пагражае паджыццёвае пакаранне. З мэтаў бяспекі суд над Касімавым праходзіць у закрытым рэжыме. На 40-й день после смерти Алексея Навального люди несуть кветки на ягоную могилу. Жалобное место наведала мать политика и мать Юлии Навальной. Мы всегда будем помнить Алексея, любить его, помнить, стараться по возможности продолжить его дело. Хотя сейчас это сделать очень сложно. Да сумнай даты каманда загінулага апазіцыянера выпусціла песню. У запісе ўзялі ўдзел Нойз, Земфіра, журналіст Леонід Парфёнаў ды іншыя. Алексей Навальны памёр 16 лютага ў калоніі асобага рэжыму «Палярны воўк». За час зняволення больш за 300 дзён палітык правёў у ШИЗА. Доналду Трампу пагражае 136 гадоў турмы. Яго вінавацяць у растраце сродкаў, сабраных на прадвыбарчую кампанію 2016 года. Паводле абвінавачвання, Трамп падрабляў фінансавыя ведамасці, каб такім чынам схаваць выплату 130 тысяч долараў былой парнаакторцы Стэфані Кліфард. Паведамляюць, што яна надавала інтымныя паслугі палітыку. Выдаткі на Кліфард былі аформлены як аплата юрыдычнага падтрымання, гаворыцца ў заяве пракуратуры. Трамп думае, што крымінальная справа сфабрыкаваная, каб выбіць яго з прэзідэнцкай гонкі. Рэч ва ўмяшанні ў выбары. Усё гэта справа рук Байдэна, то бок Байдэна і ягоных галаварэзаў. І гэта ганьба. Ганьба, што адбываецца з нашай Украінаю. Гэта выбары. Мае апаненты робяць рэчы, якія ніколі раней не рабіліся ў гэтай краіне. Дату судовага паседжання прызначылі на 15 красавіка. ААН прагаласавала за тэрміновае спыненне агню ў Газе. Падобныя дакументы раней блакавалі ЗША, даўнія прыхільнікі Ізраіля. Аднак гэтым разам прадстаўнікі Вашынгтону пры галасаванні ўстрымаліся. У адказ на гэта афіцыйны Іерусалім адмініў запланаваную сустрэчу ў Злучаных Штатах. Незважаючы на прынятую рэзалюцыю, Ізраіль працягвае ваенную аперацыю ў Газе, абгрунтоўваючы гэта тым, што з боку Хамасу яшчэ захоўваецца пагроза. У выніку дзеянням арміі абароны Ізраілю за апошні 24 гадзіны ў Палестыне загінуў 81 чалавек, яшчэ 93 атрымалі раненні. 2,5-кіламетровы аўтамабільны мост абрынуўся ў Балтымары, штат Мэрыленд. У выніку чаго ў рэку Патэпскоў упалі некалькі аўтамабіляў і прынамсі 7 чалавек. Апорныя канструкцыі мосту не вытрымалі сутыкненне з грузавым суднам, якое адхілілася ад курсу. Што стала прычынай здарэння, пакуль невядома. На месцы інцыдэнту працуюць брыгады экстранай дапамогі. Пакуль звестак пра загінулых няма. Кацярына Гардзеева, Белсат.